26 листопада 2020 года исполняется 90 год з дня нараджэння Владзіміра Караткевіча, беларускага паэта-празаіка, драматурга, публіцыста. Караткевіч стаў адной з найбольш яскравых фігур беларускай літаратуры другой паловы 20 стагоддзя. Многія ведалі Караткевіча як чалавека невычарпальнага светлага настрою, які ўсёй душой любіў родных людзей і родную зямлю. Асаблівая яго заслуга – распрацоўка гістарычнай тэматыкі. Ён падняў у сваіх творах шырокія пласты нацыянальнай гісторыі, перадаўшы дух мінуўшчыны. Найбольш вядомыя такія творы аўтара, як аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха», «Сівая легенда», раманы «Каласы пад сярпом тваім», «Хрыстос прызямліўся ў гародні», «Чорны замак Аляшанскі», «Нарыс. Зямля пад белымі крыламі». Владзімір Караткевіч з'яўляецца аўтарам паэтычных зборнікаў «Матчына душа», «Вячэрнія ветразі», «Малая Іліяда», «Быў, ёсць, буду». Яго паэзіі ўласцівая патрыятычны пафас і філасафічнасць. Яго вершы напоўненыя радасцю і святлом. І разам з тым яны элегічна-лірычныя, прасякнуты пачуццём смутку, журбы, роздуму. Паслухайце, калі ласка, верш Караткевіча «У векавечнай бацькаўшчыне клёны». У векавечнай бацькаўшчыне клёны нячутна пачынаюць аблятаць. На рыжую траву, на мох зялёны, на весніцы, на ціхі стаў, на гаць. Зямля глядзіць азёрамі вачыма на ясны свет, што стыне ў красе. Як чыста, бы святло абшары вымыла, як ціха, быццам зніклі людзі ўсе. Адвечная мая, в сцюдзённых росах, як летасць, як мільёны год таму. Ляцець на ветры косы рыжай восені, і кліча лісце ў жотны сум суму. На вуснах стыне горкі смак рабіны, цалую іх, халодныя як лёд. О вы, што будзеце ісці з дзяўчынай пад тымі ж клёнамі праз сотню год! Ці зразумееце, што мы кахалі, што зніклі так, як знікнеце і вы, што векавечны толькі край і далеч, і жоўты ліст на зелені травы. Што векавечнай бацькаўшчыне клёны тысячагоддзі будуць аблятаць на рыжую траву, на мох зялёны, на весніцы, на ціхі стаў, на гаць. Што нездарма яны з асінак рудых, калі ідзеш увосень па зямлі, раняе золата пад ногі людзям, каб мы яе любілі, бераглі.